Так, шановне господарство, зараз проведемо випади, замір плям нашого пістолета з усталюваною діафрагмою. І ось глядіть, усталював шлем і полметра влево, полметра вправо, повесив ще пов'язки. Стріляти буду у шлем, ну і повинен загоратися тільки шлем. Поглядим на розные могутности, то есть зараз буду стрелять 100%, потом понижу до 50%, ну и поглядим, какая максимальная отлеглость. Зараз достатково, на дворе не пахмурная, сонячная. Поглядим. Ну, стрелять буду з нескольких дистанций. Першая 5 метров, потом 10, 20, 30, ну и 40. Далее уже забор не пускаем. Ну, давайте почнем. С диафрагмой и на 100% могутности дальність максимальної стрільби 25 метрів. Пляма, як ми бачимо, полметра. Тобто стріляю в шлем і у залежності від розних обставин загорається ті гэтая пов'язка, ті гэтая. Пал 50-75 сантиметров. Так, зараз понижу могутность. 50% могутность. Глядим, что тримається.
Так, што мы бачым у выніку? З магутнасцю 50%, дальнасць стральбы знізілася на 5 метраў, стала 20 метраў. Дыяметр пляма, калі дагэтуль было каля 75 сантиметраў, то зараз больш дакладна 50 сантиметраў. Яшчэ паспрабую пастраляць з гэтага пісталета з магутнасцю 25%. З магутнасцю 25%, адлегласць стральбы 5 метраў, пляма, да, маленькая, але для 5 метраў, гэта несур'ёзна. Так, зараз правядзем вопыт з пісталетам Грач, на якім стаіць таксама тубус з дзвярнога глазка, але ён без дыяфрагмы, і там выкарыстоўваецца крышачку другі інфрачырвоны дыёд. Паглядзім, які вынік будзе ў гэтага пісталета. У гэтага тубуса без дыяфрагмы адлегласць стральбы, конечно, значна больш, з 45 метраў страляю, попадаю, але і пляма дастаткова шырокая, амаль што 1,5 метры. Зараз я паспрабую панізіць ему магутнасць, паглядзім, што атрымаецца, але ўжо бачу, што трэба ставіць дыяфрагму.
Як було, так і засталося. Ось, адлегласць як була, так і засталася. Трэба ставіць дыяфрагму, бо гэта зусім чытарства атрымоўваецца. Тубус Т3, які інтэграваны ў макет ратніка. Ну, тут не бачу сэнса магутнасць мяняць. На дыстанцыі блізкай каля 10 метраў пляма 40 сантиметраў, ужо на 20 метрах паўметра. Ну і калі дашлі на далега 40 метраў, атрымалася, што вось з метр. Зараз спрабуем пастраляць з парадокса, вытворца імпульс, или дакладней ужо Armax. У яго свая тубусная сістэма. Паглядзім, што яна нам можа.
З імпульсом зовсім цікаво трималося. Дистанція 5 метрів, пляма метр. Дистанція 10 уже 50 сантиметрів. На 20 так само 50. І вже 30-40 пляма знов становиться з метр. Магутність так само не буду тут гулятися з її. Зараз постріляємо з дельти. Тут устален тубус Т4. Погнали. З дельти трималася інша справа. На близьких відлеглостях до 20. На близьких відлеглостях до 20 метрів пляма достатково маленька, треба адекватно цілитися у пов'язку, прикладно 20-30 см. Але вже починаючи з 30 метрів, пляма становиться півметра. Ну і 40 метрів, пляма зовсім докладно півметра. Ось такий винік отримався.